Паэма «Курган». Уступ да паэмы «Курган». Скінь, мой дружа, пыху з сэрца, скінь, возьми, послухай, што хачу тут расказаць і думкай маладухай. Так, по-простаму, по-свойску, не магу іначай, стану баіць, гаманіць і аб жыцці лядачым. Сэрца сэрцам закалыша, у душу загляне, клок жыцця людскога возьме і варочаць стане. Хоць жа высмееш мо слова, злосці кінеш грудай. Хай по-твойму будзе, дружа, жалю мець не буду. Вось калісьці як узваліш лет на плечы многа, успомніш гэту казку праўду і ўздыхнеш з трывогай. Курганоў магіл без ліку накапаюць людзі, усё схаваюць, шчасце, волю, праўда жыць і будзе. Там, дзе нёман віці гоне, дзе вілля лялее, там, дзе песня аб Дунаю век плыве, як вея, у гэтым краі, у Беларусі, чаго ты не ўбачыш, ажна сэрца затрасецца і душа заплача. Ці то пушча, ці то поле, ці гасцінец біты, усё аплакана людзямі, усё слязьмі абмыта. На свет вывесці ўсё чыста, свету апісаць і з сэрца мусіш мець паперу, у кроў пяро мачаці. Сумаваць і мусіш гэтак, як сумуюць хмары, і зіхцець, як зіхацяцца сонцавы пажары. Як твой воблік запануе зорна і крывава, мо тады, калі што выйдзе, мо дакажам славы. Паміж пустак, балот беларускай зямлі, на ўзбярэжжы ракі шумнацечнай, дрэмле памятка дзён, што ў нябыт уцяклі, уздзірванелы курган векавечны. Дуб галлё распусціў каранасты над ім, сухазелле ў грудзі ўпілося, вецер стогне над ім уздыханнем глухім, аб мінуўшчыне ў жальбах галосе. На купалле там птушка садзіцца пяе, у Філіпаўку воўк нема вые, сонца днём распускае там косы свае, ночкай зоры глядзяць залатыя. Хмары неба ўсцілалі мо 1000 раз, перуны білі з краю да краю. Ён стаіць, гэта памяць людская, паказ. Толькі гутарка ходзіць такая. На гары на крутой, на абвітай ракой, лет назад таму 100 ці болей, белы хорам стаяў недаступнай сцяной, грозна, думна глядзеў на прыволле. У нагах у яго рассцілаўся абшар хвоек гонкіх і пахані чорнай, сонных вёсак шары, хат амшэлых, як мар, хат з сям'ёй душ падданых, пакорных. Князь у хораме жыў, слаўны свету ўсяму, недаступны і грозны, як хорам. Хто хацеў, не хацеў, біў паклоны яму, спуску ласкі не знаў непакорам. Зневажаў, катаваў ён з дружынай сваей, стражы князеву ў полі і дома, толькі модлы раслі небу ў сэрцах людзей, і пракляцце расло пакрыёма. Раз бяседа вялікай у князя была. На пасад дачку княжну садзілі. За сталом він заморскіх крыніца цякла, бегла музыка ў круг на паўмілі. На вяселле разгул наплыло, як на сход,
госці знатных зусюль за паўсвету. Гэткай гучнай бяседы не помніў народ, гэткіх скарбаў, брыльянтаў, саетаў. Дзень другі ўжо грымела ў князя гульня, і музыкі, і чаркі звінелі, выдумлялі забаў новых кожнага дня, што хацелі, усяго госці мелі. Ажно трэцяга дня князь прыдумаў адну для дружыны пацеху забаву. Загадаў ён пазваць гусляра старыну, гусляра з яго ведамай славай. Акалічны народ гуслі знаў гусляра. Песня дума за сэрца хапала. Вакол гэтай думы дудара званара казак дзіўных злажылась нямала. Кажуць, толькі як выйдзе і ударыць, як ён, па струнах з неадступнаю песняй, сон злятае з павек, болю цішыцца стогон, не шумяць ясакары, чарэсні, пушча лес не шуміць, белка лось не бяжыць, салавей птушка ў той час сціхае, паміж вольхаў рака, як штодзень не бурліць, паплаўкі рыбаплотка хавае. Прытаіцца да моху русалка, лясун, каня вечнага піць не заводзіць, пад звон песню жывых гусляравых струн па ўсіх папараць кветкаў зыходзіць. Прывяла гусляра з яго ніўных сяліб дворня князеваў хорам багаты. Пасадзіла на ганку між клёнаў і ліп на цагляным парозе магната. Невыдумная світка, убор на плячах, барада, як снег белы такая, незвычайны агонь у задумных вачах, на каленях ляглі гуслі баі. Водзіць пальцам худым па сталёвых струнах, к песні музыцы ладзіцца строе. Водклік б'ецца ад струн па сцюдзёных сцянах, заміраючы ў сховах пакояў. Вось настроіў, навёў тон у струнах як след, не зірнуўшы на гулі ні разу. І сядзіць гэты сумны, як лунь, белы дзед і чакае ад князя прыказу. Што ж маўчыш ты, гусляр? Ні ў лясоў песнябай, славай хат маіх подданых слаўны. Нам сягоння зайграй, нам сваіх песень дай. Князь умее плаціць незвычайна. Запяеш па душы, дасі ўцехі гасцям, поўны гуслі насыплю дукатаў. Не падмысль, песня будзе каму-небудзь нам, конопляную возьмешь за плату. Знаешь славу мою, знаешь силу мою. Много знаю и чуў аб табе я, и я сам, як и ты, так табе запяю. Ну, пора пачынаць, дабрадзею. Гэтак слухае, выслухаў князя гусляр, заіскрыліся вочы сівыя, патануў у скляпеннях адзін, другі удар, і заплакалі струны жывыя. Гэй ты, князь, гэй, праслаўны на цэлы бел свет, не такую задумаў ты думу, не дае гуслярам сказу золата цвет. Белых хорамаў п'яныя шумы. Скурханіў бы душу чырванцом тваім я. Гуслям, княжа, не пішуць законаў. Небу справу здае сэрца думка моя, сонцу, зорам, арлам толькі роўна. Бачыш, княжа, загоны, лясы, сенажаць, ім пакорны я толькі з гуслямі. Сілен, княжа, караць, галаву сілен зняць, не скуеш толькі дум ланцугамі. Славен, грозен і ты, і твой хорам астрог,
б'е ад сцен цэгел лёдам зімовым. Сэрца маеш, як гэты цагляны парог, і душу, як скляпоў гэтых сховы. Глянь ты, слаўны ўладар, на палеткі свае, сарачні там сох бачыш, як блудзе. А ці чуў ты, аб чым там араты пяе? Дзе і як жывуць гэтыя людзі? Глянь у лёхі свае, у падзямелле глянь, князь, што настроіў пад хорамам гэтым. Братці корчацца там, табой кінуты ў гразь, чэрві точаць жывых іх, раздзетых. Ты ўсё золатам хочаш прыцьміць, загаціць, ці ж прыгледзеўся, хорамны княжа? Кроў на золаце гэтым людская блішчыць, кроў, якой і твая моц не змажа. Ты брыльянтамі ўсыпаў атласы і шоўк, гэта цёртая сталь ад кайданаў, гэта вісель не петляў развіты шнурок, гэта, княжа, твае саматканы. Стол ты ўставіў ядой, косцей шмат пад сталом, гэта косці бядноты рабочай. Пацяшаешся белым, чырвоным віном, гэта слёзы нядолі сірочай. Хорам выстраіў ты, твайму воку так міл, адшліфованы цэгла і камень. Гэта памяткі пліты з няўчасных магіл, гэта сэрцаў скамененых пламень. Люба чуць і табе скочнай музыкі звон, ты, дружына, п'яцё асалоду. А ці ўслухаўся ты, як плыве з яе стогн, стогн пракляцця табе, твайму роду? Ты збялеў, ты дрыжыш, слаўны княжа ўладар, госці хмурны, а дворня знямела. Ну што, княжа, пора даць за песню мне дар. Выбачай, калі спеў мо не ўмела. Князь стаіць, князь маўчыць, жуда помста б'е з воч. Гулі зглухлі, ні жартаў, ні смехаў. Думаў князь, выдумляў, грымнуў шабляй наўзбоч, толькі з лёскатам выбегла рэха. Гэй ты, сонцу раўня! Не на тое пазваў на вяселле цябе сваёй княжны. Ты шалёны старык, хто цябе дзе хаваў? Ты, знаць, вырадак цемры сярмяжнай. Ты адважыўся мне на сляпы перакор вызваняць і сусветныя трэлі. Платы маю шмат я для такіх непакор, хто сябе проці мне стаць асмеліў. Я па князеўску ўсім і плачу, і люблю. Ты не хочаш дукатаў? Не трэба. Узяць і старца і гуслі жыўцом у зямлю. Знае хай, хто тут пан, я ці неба. Падхапілі, узялі гусляра старыка, гуслі разам яго самагуды, панад бераг круты, дзе шумела рака, павялі, паняслі на загубу. Месца выбралі здатнае, вырылі дол, дол 3 сажні шырокі, глыбокі. Закапалі, убілі асінавы кол, далі насып 3 сажні высокі. Не часалі дамоўкі яму сталяры, не заплакалі бліжнія вочы, змоўклі гуслі, і ён з той пары да пары. Сум і сціша залеглі, як ночай. Толькі князеўскі хорам гудзеў, не маўчаў, шалы, музыка ў такт рагаталі.
Не адну вінабочку князь кончыў, пачаў, шлюб вяселле, ўсё княжны гулялі. Пацяклі, паплылі за гадамі гады. На гусляравым, наспеж віровым палыны ўзышлі, вырас дуб малады, зашумеў непанятлівым словам. Лет за сотню звёў час, ці і болей мо лет, зацвілі пераказы ў народзе. Кажуць людзі, у год раз ночкай з гуслямі дзед з кургана, як снег белы, выходзе. Гуслі строіць свае, струны звонкай звіняць, жменяй водзіць па іх абамлелай, і ўсё нешта пяе, што жывым не панять, і на месяц глядзіць, як сам белы. Кажуць, каб хто калі зразумеў голас той, не зазнаў бы ніколі ўжо гора. Можна тут веру даць, толькі слухаць душой. Курганы шмат чаго нам гавораць.